Экспозіцыя прымеркавана да 80-годдзя перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Наведвальнікі ўбачаць творы са збору музея савецкага і постсавецкага перыяду, выкананыя ў жанры партрэта. Яны адлюстроўваюць аблічча савецкіх людзей, тых, хто разам здолелі выстаяць у перыяд ваеннага ліхалецця, а пасля знайсці ў сабе сілы пабудаваць новае мірнае жыццё ў краіне. Это те, кто создавал страну, кто сражался с фашистами в годы суровых испытаний, причем на разных фронтах, кто-то в непосредственно в боях принимал участие, кто-то организовывал подпольное движение, кто-то конструировал самолеты, как, например, Сухой Павел Осипович. Это те люди, которые работали на полях, которые получали звание Героя социалистического труда, те, кто были высокими профессионалами на своих местах. Шматкаляровая палітра твораў, прадстаўленых на выставе, знаёміць і з творчасцю мастакоў, чый лёс або лёсы персанажаў на партрэтах былі звязаны з гомельскай зямлёй. Сярод іх герой Савецкага Саюза Емельян Барыкін, які арганізаваў падпольны партызанскі рух на Гомельшчыне, пераканаўчы вобраз якога выканаў мастак-франтавік Канстанцін Лебедзеў, а таксама поўны кавалер ордэна славы ганаровы грамадзянін Гомеля Мікалай Лебедзеў, праца Мікалая Палянкова і многія іншыя ўдзельнікі ваенных падзей.